Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Маім суразмоўцам сёння будзе кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, палітычны аналітык Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень. Спадар Павел, давайте пачнем, можа быць, з такога самага актуальнага, там, ну, можа быць, не самага актуальнага, тут кожную хвіліну нешта з'яўляецца, але тым не менш. Нібыта забыліся мы ўжо пра тую сустрэчу Лукашэнкі і Пуціна ў Сочы, перасталі яе абмяркоўваць, тым больш, што нічога пра яе асабліва там і не было вядома, такая таямніца, і раптам Лукашенко сам пра яе пачаў ізноўку гаварыць, кажучы найперш пра крэдыты, што ён там прасіў, што не прасіў, і пра трансфер улады. Вот як вы лічыце, чаму ізноўку узнялася гэтая тэма трансферу улады? Яна узнялася па той прычыне, што пра гэта пачалі казаць перш за ўсё беларускія аналітыкі, эксперты, беларускія СМІ, а вядома, што сённяшняе беларускае грамадства хутчэй верыць у тое, што і пра што кажуць незалежныя цэнтры інфармацыйныя і аналітычныя, а не таму, што кажуць афіцыйныя, тым больш, што афіцыйныя ў дадзеным кантэксце маўчаць, а у сітуацыі, калі ідзе супраціў розных інфармацыйных плыняў, той, хто маўчыць, прайграе. Ну і відавочна, што вось наўпроставыя аналізы, якія датычаць таго і якія кажуць пра тое, што Лукашенко будзе змушаны пайсці на саступкі стратэгічныя, эканамічныя Расіі, яны падрываюць яшчэ больш аўтарытэт і пазіцыю самога Лукашенка, тым больш, што ясных нейкіх празрыстых сігналаў чакае таксама номенклатура, якая ўсцяж вагаецца, і не гледзячы на рэпрэсіі, не гледзячы на тое, што вонкава выглядае, што нібы Лукашенко ўдалося стабілізаваць сітуацыю, гэтае ваганне, няпэўнасць, яна існуе. І тым больш трэба разумець, што сённяшняя сістэма Лукашенка ў прыватнасці, ён трымаецца толькі выключна з аднаго боку на штыках, багнетах унутраных сілавых структураў, а з іншага боку на вонкавай знешняй легітымізацыі падтрымцы Расіі. І калі незалежныя рэсурсы аналітычныя, інфармацыйныя кажуць пра тое, што Пуцін раздражнёны і незадаволены тым, як ідуць працэсы ў Беларусі, яны якраз і падрываюць гэтую вонкавую падтрымку, легітымнасць і прымушаюць Лукашенка нейкім чынам рэагаваць у ускосных выказваннях, у размовах з сілавікамі, з другімі міністрамі, паказваючы, што у нас жа з Пуцінам усё добра, што ён усцяж падтрымлівае, ёсць размовы, мы размаўляем пра нейкія важныя стратэгічныя рэчы і гэтак далей. Дарэчы, першае, што Лукашенко сказаў, якраз такі менавіта і звярнуў увагу пра тое, што тыя, хто кажа пра сустрэчу ў Маскве, ці так, як падаюць інфармацыю, 80% неправды. То бок, менавіта гэта была рэакцыяй на інфармацыйную пустку з боку сістэмы інфармацыйных цэнтраў афіцыйных, якая была змушаная, і Лукашенко ў прыватнасці быў змушаны рэагаваць на тое, што і як кажуць незалежныя аналітычныя цэнтры, якія становяцца ўсё больш і больш аўтарытэтнымі, чым афіцыйныя. Таму, перш за ўсё, гэтым псіхалагічна-інфармацыйным фактарам я тлумачу тое, што Лукашенко вымушаны быў перарваць маўчанне
і нейкім чынам адрэагаваць да таго, якая была карціна створана дзякуючы незалежным СМІ і незалежным аналітыкам. Ну і безумоўна, гэта не азначае, што беларускія незалежныя аналітыкі, эксперты, СМІ не памыляюцца ў сваіх прагнозах і ацэнках гэтай сустрэчы, бо сам факт таго, што да сённяшняга моманту няма ніякай інфармацыі афіцыйнай справаздачы ні пра гэтую сустрэчу, якая адбылася на мінулым тыдні, не пра сустрэчу, якая адбылася ў 2020 годзе ў Сочы, таксама, што сталася якраз, і мы памятаем, сігналам таго, што Масква пачынае пашыраць ціск на Лукашенка і будзе патрабаваць зменаў ці палітычных, ці эканамічных у Беларусі. І базуючыся на гэтым, безумоўна, беларускія эксперты даюць даволі ясную ацэнку таго, што чакаць ад гэтых сустрэчаў, і даюць ясную ацэнку таго, што Лукашенко знаходзіцца абсалютна ў прайгранай сітуацыі, будзе вымушаны так ці інакш саступаць тым ультыматыўным пазіцыям, якія высоўвае Масква лукашэнцы і беларускай афіцыйнай уладзе. Дарэчы, ўсё ж таки не абышлося без таго, што гаварылі, і гэта афіцыйна, вот тая частка, якую мы ўсё ж таки даведаліся пра гэтую сустрэчу, гаварылі пра вяртанне да абмеркавання гэтых дарожных мапаў па інтэграцыі Беларусі і Расіі. Тут, праўда, ізноўку пачалі гаварыць, што там нейкія там мапы адныя так і не даабмеркаваныя да канца, яны там прайшлі рэбрэндынг і зараз па-новаму працуюць над імі, але тым не менш пытанне пра эту вот інтэграцыю яно паўстала. І тут узнікае такі момант дзіўны, мы тут звыклі казаць пра тое, што Жырыноўскі, ён нібыта такі прамаўляе, закідвае ў грамадства тое, што думае Крэмль, ну, каб вот вывучыць настроі. У стрыме Вольгі Карач Жырыноўскі заявіў адкрытым тэкстам пра тое, што праблемы Беларусі вырашацца толькі пасля таго, як яна 6 вобласцямі войдзе цалкам у склад Расіі. Ці не з'яўляецца гэта вот это яго выказванне такім лагічным працягам таго, пра што гаварылі ў Сочы? Гэта лагічны працяг не агульнай палітыкі імперскай Расіі, якая пачала рэалізоўвацца пасля амаль прыходу Пуціна да ўлады. Можна прыгадаць тое, што ў 2003 годзе менавіта так Пуцін і задэклараваў, што калі жадаеце, трэба аддзяліць мух ад котлеты, і калі жадаеце працягваць атрымоўваць нейкую падтрымку эканамічную і фінансавую, то ўваходзьце ў склад Расіі менавіта 6 рэгіёнамі, губернямі. Адтуль і пайшла вось гэтая расійская канцэпцыя вяртання страчаных земляў, нават не савецкая, а расійская імперская канцэпцыя, хаця тады ніхто не мог паверыць у тое, што будзе магчыма вайна Расіі і Украіны, што будзе магчыма вайна ў Грузіі паўторная, і напэўна выключаць такога імперскага падыходу да Беларусі, да канструкцыі дзяржаўнай мы не можам. Ну, так, згодны з тым, што ў сённяшнім свеце вельмі цяжка давесці сітуацыю да таго, калі будзе магчыма цалкам дэканструаваць незалежную дзяржаву і абсарбаваць, уцягнуць яе у склад іншай дзяржавы, але па факце нейкая залежнасць тэрытарыяльная і наўпроставае палітычнае кіраванне магчыма, асабліва калі мы ведаем, што ў саюзнай дамове ад 99-го году па ўтварэнні саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі гэтыя механізмы прапісаныя як адзіная валюта, як адзіная канстытуцыя, як адзіныя палітычныя цэнтры кіравання, ўсё гэта ёсць. І Расіі не трэба нічога прыдумляць, просто трэба націскаць, каб рэалізаваць гэтыя ўсе дамоўленасці, пад якімі стаіць подпіс Лукашенка. Што тычыцца заяваў Жырыноўскага, то, безумоўна, яны
павінны быць значна больш радыкальныя, чым пазіцыя Масквы. Яны заўсёды такія былі. Хаця мы ведаем, што Жырыноўскі можа ў адным сказе супярэчыць самому сябе і казаць пра тое, што гэта нейкі сігнал ці пасыл Масквы, мы не можам, але таксама было б неадэкватным ігнараваць тую ўсю пагрозу, якая для беларускай незалежнасці, суверэнітэту і, магчыма, нават для цэласнасці дзяржаўнай і тэрытарыяльнай з боку Масквы мы не можам. І на сённяшні момант у беларусаў, у беларускага нацыянальнай супольнасці ёсць два ворагі. Гэта рэжым Лукашенка і рэжым Пуціна. Бо так ці інакш гэтыя рэжымы удвая ці паасобку будуць прычыняцца да разбурэння на беларускай незалежнасці і суверэнітэту, і на працягу 26 год Лукашенко толькі і рабіў, што пашыраў залежнасць стратэгічную, геапалітычную ад Расіі. І, на жаль, ад пагрозы і ціску з боку Расіі з Лукашенко ці без Лукашенко нам нікуды не дзецца. І пасля таго, як сыдзе Лукашенко, добра было б, калі б ён сышоў не пад ціскам Масквы, але пад ціскам беларускага грамадства, так ці інакш нам прыйдзецца вырашаць праблему Расіі. Дарэчы, пра сыдзе Лукашенко узнікае такое вельмі цікавае пытанне: а калі ж ён сыдзе? Калі слухаць таго ж самага Лукашенку, то, кажучы пра будучае транзіт улады, так бы мовіць, якога, па яго словах, не будзе. Правда, тут Юрый Дракахруст выказаў меркаванне, што, можа быць, ён не разумее, што азначае слова транзіт улады, бо сказаў, транзіта улады да сыноў унукаў там не будзе. Але не пра гэта. Ён кажа разважае пра рэформу Канстытуцыі, якая будзе на пачатку 2022 году, пра чарговыя прэзідэнцкія выбары, якія будуць пасля, так бы мовіць, таго, як будзе прынята новая Канстытуцыя. Але калі гэтыя выбары будуць? Ці ў канцы 22 года, ці ў 25 годзе, як яны ёсць там па графіку, гэта незразумела. Ціхановская, з іншага боку, нас супакоіла, што сыдзе вясной. Праўда, узнікае пытанне: вясной якога году? Так, тут толькі ўздыхнуць застаецца. Не толькі на словы Святланы Ціхановскай, агульна дачыненне да сітуацыі. Перш за ўсё трэба разумець, што дыктатары самі не сыходзяць. І тым больш такая дыктатура па факце мілітарысцкая, якая усталявалася ў Беларусі. Лукашенко недзеля таго зачышчаў прастору, забіваў людзей, умоўна кажучы, Лукашенко калектыўны, каб сысці і расплыцца ў гісторыі. Не, усе гістарычныя падзеі, усе навуковыя даследаванні, якія датычаць дыктатур, аўтарытарных дыктатур, мілітарысцкіх, яны паказваюць, што не было ніколі такога моманту, калі дыктатар казаў: я стаміўся, я сыходжу. Так, былі вельмі часта, асабліва ў Лацінскай Амерыцы, такія маніпуляцыі накшталту таго, што мы назіралі ў Расіі. Калі на нейкі час, умоўна кажучы, дыктатар сыходзіў на 4 гады, але замест сябе пакідаў альбо блізкую асобу з сям'і, альбо з палітычнага клану, а потым праз нейкі час ізноў прыходзіў да ўлады праз выбары, і такім чынам фармальна выконваючы патрабаванні Канстытуцыі. У Расіі пайшлі таксама па такому ж шляху, як мы памятаем, каб да пэўнага моманту выканаць патрабаванні Канстытуцыі, што адна і тая ж асоба не можа знаходзіцца пры ўладзе больш за 2 тэрміны. Але там не было напісана, што яна ўвогуле не можа займаць пасаду прэзідэнта пасля таго, як знаходзілася на гэтай пасадзе 2 тэрміны. Мы памятаем, як гэты вядомы славуты тандем, калі пасля Пуціна прэзідэнтам стаў Медведзеў, змяніў Канстытуцыю, і пасля Медведзева ізноў на 12 гадоў прэзідэнтам стаў
стаў Путін. То бок нават вось досвед Расіі паказвае, што не збіраюцца дыктатары ні ў якім фармаце сыходзіць з той пасады, таму што яна гарантуе не толькі эканамічны дабрабыт, а перш за ўсё палітычную бяспеку. Тым больш, калі мы гаворым пра Лукашенка, і нават калі мы паглядзім на постсавецкія краіны, асабліва азіяцкія, там дыктатары заставаліся пры ўладзе да самой сваёй смерці. І такі сцэнар чакае і Беларусь, калі не адбудуцца сур'ёзныя хвалі не пратэсту, а рэвалюцыйныя хвалі, якія фактычна зрынуць гэтую сістэму, якія гэтую сістэму разбураць. Нават мы бачылі, што у летку, восенню тыя мірныя пратэсты, безумоўна, годныя пашаны і, безумоўна, гістарычна значныя для Беларусі, яны не прывялі не тое, што да сыходу Лукашенка, они прывялі да саступак. Наадварот, яны матывавалі ўлады, якія зразумелі Лукашенку ў прыватнасці, што сітуацыя змянілася, што неабходна прымаць жорсткія меры, яны матывавалі ўлады да увядзення фактычна вайсковага становішча ў Беларусі, у пераўтварэння судоў у палітычныя інстытуцыі, якія проста займаюцца масавымі пакараннямі, хаця яны і былі такія ўвесь час, і мы можам прыгадаць і 2006, і 2010 год, і той увесь перыяд, калі суды выконвалі палітычныя загады. Тым не менш зараз гэта стала настолькі відавочна, настолькі масава, і настолькі суды зліліся з гэтай мілітарысцкай сістэмай, што мы не можам ігнараваць, што сістэма пераўтварылася па факце у вайскова-палітычную і зачышчае ўсю прастору. І калі у беларусам удасца мабілізавацца, удасца нейкім чынам знайсці ўнутраныя псіхалагічныя сацыяльныя рэсурсы, каб па ўсёй краіне выйсці рэвалюцыйным маршам, менавіта падкрэсліваю рэвалюцыйным, а не мірным пратэстам, бо любая мірная акцыя, любы мірны пратэст павінен умець абараніцца, умець абараніць сябе, умець абараніць сваіх удзельнікаў, а не быць ахвярай вось гэтых хапанак, а потым, на жаль, судоў бесперапынных. Таму альбо Лукашенка знойдзе рэсурсы і магчымасці датрымацца амаль да сваёй фізычнай канчыны, альбо беларусы знойдуць унутраныя рэсурсы і зрынуць гэтую сістэму. Другіх опцый на сённяшні момант няма. Канешне, можна разглядаць яшчэ варыянт расійскага транзіту ў сэнсе таго, што Расія будзе змушаць Лукашенка да саступак, да трансфармацыі, да зменаў у Канстытуцыі, што адчыне нейкую палітычную прастору для дзейнасці прарасійскіх сілаў, пра што вялася гутарка якраз такі вясною зімою 2020 году. Але гэта сцэнарый, які патрабуе якраз такі паказальных зменаў і ў палітычнай сістэме, і ў Канстытуцыі, але на сённяшні момант такіх зменаў няма. Мы можам тэарэтычна разглядаць гэтую магчымасць. Так ці інакш, на сённяшні дзень, на сакавік ёсць два варыянты. Гэта рэвалюцыйны супраціў, альбо чакаць смерці дыктатара праз некалькі год. Але, напэўна, у бліжэйшую пяцігодку сам ён уладу не аддасць. Вот, вы сказали, что не для таго вот ён усё гэта рабіў, калектыўны Лукашенко па яго загадзе асобнага Лукашэнкі у 20-м годзе і зараз працягвае рабіць, не для таго аддавалі загады не шкадаваць нікаго і забівалі ў тым ліку людзей, а зараз судзяць па палітычных матывах, каб вот зараз сысці. Я працягну вашу думку, вот не для таго ён вот усё гэта рабіў, каб потым нават рэвалюцыйнымі нейкімі сродкамі дазволіць сябе спіхнуць. Ён пойдзе яшчэ далей, просто уведзе вайска і адкрые агонь, загадае адкрыць агонь танкамі.
На жаль, мушу пагадзіцца, гэта такова рэчаіснасць, ну, дыктатары нічога не дазваляюць зрабіць, каб гэта нейкім чынам магло абмежаваць іх уладу альбо скінуць іх з той пасады, якую яны захапілі гадамі раней. Ну, можам і прыгадаць тую ж М'янму, дзе нібы быў перыяд дэмакратызацыі, лібералізацыі, што генералы сышлі ў цень, а тут раптоўна вырашылі паставіць кропку нават з умоўнай дэмакратызацыі, арыштаваць увесь урад і прэм'ер-міністра і кіраўнікоў партыяў і вярнуцца да той сістэмы, якая існавала да 2011, калі не памыляюся, году. То бок, калі нават застаюцца рудыменты дыктатуры ў цені, яны заўсёды потым прарастаюць праз дзяржаўныя перавароты, вайсковыя перавароты і гэтак далей. І тым больш мы не можам казаць, што Лукашенко дазволіць, каб яго нават рэвалюцыйна зрынулі. Так, гэта будзе барацьба, і барацьба, на жаль, нелёгкая, але і мы зараз бачым, што нават ва ўмовах такога мягкага, канструктыўнага падыходу з боку беларусаў, беларускага грамадства, ўлада адказала жорсткімі дзеяннямі, забойствамі, катаваннямі і канцэнтрацыйнымі лагерамі. У нас няма выбару, на жаль, у беларусаў няма выбару, альбо проста далей цярпець гэтую дыктатуру, зневагу, катаванні і пакуты, ну, альбо проста насамрэч мабілізавацца і пачаць рэвалюцыйнае дзеянне, але вяртаючыся да рэвалюцыі. Ёсць рэвалюцыі розныя, ёсць гвалтоўныя рэвалюцыі, калі са зброяй у руках людзі пачынаюць змагацца. Ну, такіх рэсурсаў у беларускага грамадства няма. Ну, я не хачу вяртаць слухачоў да гісторыі бальшавіцкай рэвалюцыі 17-го году ці нават февральскай рэвалюцыі, дзе актыўны ўдзел у звяржэнні Мікалая II узялі якраз такі вайскоўцы, якія адмовіліся страляць у пратэстоўцаў і перайшлі на бок рэвалюцыянераў, што прывяло да скідвання самаўладдзя ў Расіі. Такім жа чынам дзейнічалі бальшавікі ў кастрычніку 17-го года. У беларусаў такая магчымасць з аднаго боку ёсць, калі б у адказ на масавыя пратэсты, на масавы супраціў вайскоўцы перайшлі на бок паўстанцаў ці рэвалюцыянераў. Але мы бачылі рэакцыю беларускага войска нават летам, восенню 2020 году, афіцыйныя заявы сілавікоў. Тут можна было б спадзявацца на нейкі, скажем, сярэдні склад афіцэрскі, што менавіта падчас гэтых падзеяў адбылася трансфармацыя свядомасці беларускіх афіцэраў сярэдняга ўзроўню, якія б маглі вывесці аддзелы вайсковыя на вуліцы, каб падтрымаць беларускіх пратэстоўцаў. Ну, але мы бачым, што гэтага не адбылося, і, на жаль, уровень патрыятызму, свядомасці беларускіх вайскоўцаў мне падаецца не такі высокі, як і адказнасць перад нацыяй, каб прыняць такія даволі радыкальныя жорсткія рашэнні, будучы упэўненым у тым, што гэта зменіць сітуацыю. Але напэўна, на 100%, калі б часткі беларускай арміі, аддзелы перайшлі на бок пратэстоўцаў у 2020 годзе, пытанне Лукашэнкі было б знятае. Ну, але мы маем тое, што мы маем. Другі момант, ёсць не сілавыя рэвалюцыі без ужывання зброі, без такога радыкалізма рэвалюцыйнага класічнага. Ну, ёсць рэвалюцыі кшталту Майдана 2014 нават, а 4-5 году, ці рэвалюцыі у Грузіі, рэвалюцыі РОС. Гэта пры усім тым уздыме, гэта не простае хаджэнне па вуліцы, а захоп прасторы улады. Што гэта азначае? Гэта азначае захоп цэнтра гораду, і не толькі ў Менску, але рэгіёнаў. Гэта азначае параліж функцыянавання сістэмы, магчыма ізаляцыя, захоп такіх будынкаў, як тэлебачанне, як, умоўна кажучы, пошта ці вязніцы, ці нават дом ураду, спроба захапіць, які была ў 2010 годзе.
Вось гэта тое, што таксама можа паўплываць і змяніць перавагу на бок пратэстоўцаў, рэвалюцыянераў да таго моманту, пакуль улада кантралюе сваю прастору палітычную, якую ўваходзіць перш за ўсё сімвалы ўлады, а сімвалямі ўлады з'яўляюцца цэнтры прыняцця рашэнняў і рэалізацыі рашэнняў. Гэта адміністрацыйныя будынкі, будзе заставацца перавага па баку улады, і таксама рэвалюцыянеры ці пратэстоўцы не будуць адчуваць, што яны на нешта ўплываюць. Ну, іншым спосабам, спалучаным вось з той рэвалюцыйнай сітуацыі, гэта масавыя забастоўкі, страйкі, і мы таксама бачым, што гэта не зрэалізавалася. Пытанне чаму? Гэтае пытанне трэба задаць беларускаму грамадству, чаму такая слабая салідарнасць, чаму такая слабая мабілізацыя, у чым прычына такой унутранай атамізацыі беларусаў, калі нягледзячы на безумоўна ідэалагічны палітычны ўздым летам, восенню, усё ж таки гэтая хваля не была зрэалізавана ў матэрыяльных дасягненнях, то бок у масавых забастоўках, у масавым у захопе ці атачэнню гэтых адміністрацыйных будынкаў, чаму гэта не пераламіла сітуацыю. Ці будзе гэта вясной, сказаць вельмі цяжка, бо безумоўна я пагаджуся, што зараз рэжым значна мацнейшы, чым ён быў у 2020 годзе, калі улады разгубіліся, калі рашэнні прымаліся даволі паволі, і ўвесь спадзеў быў менавіта на тое, што пратэст застанецца у межах толькі вуліцаў і будзе потым разыходзіцца, збірацца ізнову, разыходзіцца, збірацца ізнову. То бок сігналу яснага плану дзеяння рэвалюцыйнага не было, і быў спадзеў на мірнае вырашэнне справы, чаго не адбылося. А зараз, каб зрынуць гэты рэжым, будзе патрэбна значна больш рэсурсаў. І, магчыма, значна больш ахвяраў будзе, бо сітуацыя абсалютна інакш выглядае, і, безумоўна, гатовасць да радыкальных сродкаў, прымянення радыкальных сродкаў з боку рэжыму значна большая. Ну вот, як вы адзначылі, сапраўды ўсе спадзевы на тое, што там міліцыя з народам, армія з народам была, ёсць, яны не апраўдаліся, і што будзе вясной, хоць вясна ўжо наступіла, таксама спадзеваў асаблівых няма, нават нягледзячы на тое, што зараз у арміі і Шрайбман з Сівіцкім, гэта ніяк не дапаможа перацягнуць яе на наш бок. І атрымліваецца, што з аднаго боку вось такая армія, якая не перайдзе на бок народу, ну, можа, там пару чалавек і перайдуць, але это не вырашыць сітуацыю. З другого боку, і грамадства не адзінае ў сваім жаданні нейкіх пераменаў, яно таксама падзеленае. І тут будзе не проста там супрацьстаянне сілавога блоку і грамадства, а будзе і падзеленае грамадства, ну, што фактычна грамадзянская вайна. Ну, я не веру у грамадзянскую вайну, менавіта такога фармату, калі частка беларускіх грамадзянаў будзе ваяваць супраць другой часткі беларускіх грамадзянаў, калі гэта не будзе вонкава справакавана, як, напрыклад, ва ўкраіне. Так? У тое, што магчымы такі сцэнар, я абсалютна не веру, і больш таго упэўнены, што такога не будзе. Вайна, ну, якую мы ўжо зараз маем, яна супраць адной часткі грамадства вядзецца якраз такі сістэмай ці тымі людзьмі, якія знаходзяцца ў сістэме. Але гэта нават не грамадзянская вайна, гэта проста і памкненне вайсковай дыктатуры знішчыць грамадскі палітычны супраціў. Гэта назваць таксама нельга вайной, гэта проста аднабаковы тэрор з боку якраз такі ўлады, якая вядзе вайну з беларускім грамадствам. Таму раскол, ён, безумоўна, будзе, і заўсёды гэтыя расколы, яны існавалі ва ўсіх сістэмах, дзе адбываліся рэвалюцыі, бо заўсёды нейкая частка насельніцтва, там, да 20 до 30% падтрымлівала дыктатара ці тую ці іншую сістэму. Гэта было па факце заўсёды. І нават калі людзі галасавалі, большасць галасавала, калі мы прыгадаем таго ж Піначэта, так, на рэферэндуме супраць рэферэндуму,
гэта ж не азначае, што там не было той часткі насельніцтва, каля 20 ці 25% былі якраз таки за тое, каб Піначэт працягнуў свае паўнамоцтвы, а колькі людзей ввогуле гэтую сістэму падтрымлівалі, сказаць даволі цяжка. Таму ніколі дыктатура не абвальвалася, ці падтрымка дыктатуры не абвальвалася да 3 ці 4%. Просто актыўная частка, якая выступала супраць дыктатару, яна была больш актыўная, чым тая пасіўная частка, якую ввогуле не інтарэсавала, не цікавіла, што будзе далей, якая не хацела ўмешвацца ў палітычныя падзеі. У Беларусі такая ж самая праблема. Лукашенко і сістэму лукашэнкаўскую, я не думаю, што падтрымлівае палова беларускага грамадства. Безумоўна, што падтрымку нельга зводзіць там до 3%. Яна будзе на сённяшні момант можна казаць, што стабільная падтрымка для сістэмы можа вагацца у межах 20-25%. Гэта вось актыўная тая частка, якую мы можам назваць бацькамі, якія будуць галасаваць за Лукашенка і падтрымліваць яго, нават калі яны ў лапцях будуць хадзіць. Гэта ўжо просто такі стып, такая структура ментальнасці, свядомасці. Я гэта называю антысвядомасць, калі нават рацыянальныя факты не будуць уплываць на пазіцыю ці на веру людзей, якія будуць падтрымліваць тую іншую канцэпцыю. Яны будуць верыць у тое, што Земля плоская, ці яна варочацца вакруг сонца, нават калі сам Хокінг бы даказваў, што гэта не так, і што ўсе вучоныя свету казалі, што ўсё наадварот. Яны будуць верыць у тое, што Земля плоская, альбо што сонца круціцца вакол зямлі, прабачце. Таму, але большая праблема гэта тое, што ёсць вялікі адсотак людзей, які займае пасіўную пазіцыю, якія просто чакаюць, якія не хочуць уключацца ў барацьбу, тым больш актыўную, і ва ўсіх краінах такі адсотак заўсёды быў вялікі, што палітыка гэта не мая справа, што ў мяне ёсць мой свет, я павінен яго забяспечыць. Гэта той пласцелін сацыяльны, з якога можна ляпіць, ствараць усё, што загодна, в залежнасці ад таго, хто будзе знаходзіцца ва ўладзе. Гэта не проста выканаўцы, гэта абслугоўваючы, скажем так, соцыум. І будзе частка ядро актыўных людзей, якое будзе заўсёды змагацца за перамены. І, дарэчы, хочу сказаць вельмі важную рэч. На сённяшні момант у Беларусі сфарміравалася даволі моцнае ядро людзей, актыўных людзей, якія будуць за перамены. І гэта ядро нікуды не дзенецца. Мне цяжка пакуль што сцвярджаць, які гэта адсотак, нават калі гэта 20%, можа быць больш актыва такога, які будзе ствараць будучыню Беларусі, гэта ўжо вельмі шмат. І не гледзячы на тое, колькі Лукашенка праіснуе, і ягоная сістэма праіснуе, гэты адсотак, будзем казаць 20-25% ад усяго грамадства, ён нікуды не дзенецца, нават калі частка выйдзе за мяжу. Менавіта гэта будучыня краіны. І пры якім заўгодна раскладзе Беларусі ёсць надзея, бо ёсць крэатыўны клас, я кажу пра палітычна-крэатыўны клас, які марыць новую Беларусь, які будзе ствараць гэтую новую Беларусь. І што важна, што гэты клас захаваецца па той простай прычыне, што рэсурсаў знішчыць гэты клас у рэжыма няма. Гэта можна было б зрабіць у часы сталінскіх рэпрэсій, у часы гітлераўскай Нямецчыны, калі вынішчаўся цэлы крэатыўны клас альтэрнатыўнай інтэлігенцыі і тэхнічнай інтэлігенцыі і інтэлігенцыі духоўнай, то на сённяшні момант такіх рэсурсаў няма, і гэты клас будзе рэпрадуктавацца. Ён будзе пашырацца, ён будзе уплываць на той пластылін сацыяльны, які захаваўся, і гэта павялічвае шансы на пазітыўныя змены ў краіне у некалькі, у сотні разоў. Так, пакуль, магчыма, у гэтага крэатыўнага класу няма рэсурсаў зрынуць рэжым, але ў яго ёсць рэсурсы стварыць новую Беларусь. І гэта вось пры ўсім маім песімізме стварае і натхняе аптымізмам, што ў нас все ж таки сфарміраваўся і
быў загортаны падчас гэтых рэпрэсіяў новы крэатыўны клас, палітычны клас і новая палітычная эліта. Менавіта эліта вось з гэтых людзей, якія ўдзельнічалі ў пратэстах. Я не кажу пра тых людзей, якія з'явіліся на палітычным алімпе, там Бабарыка, Цыпкала ці Павел Латушка, гэта частка, скажем, таго кіроўнага класа, які быў. Я кажу пра людзей, якія актыўна ўключыліся ў палітыку, сярэдні клас, крэатыўны клас, які будзе ствараць новую Беларусь. А калі з другога боку, наколькі вырасла ж і маладое пакаленне, як кажу, такіх маладых валкоў, якія дзесьці там у колах улады ці там каля нейкіх уладных людзей сабраліся. Не будзем зараз узгадваць тыя чуткі, якія там хадзілі пра маладых ваўкоў, усе мы іх ведаем, але наколькі магчымы ў гэтай сітуацыі палацавы пераварот, бо гэтым жа ж умоўным маладым валкам таксама не падабаецца шмат што, пачынаючы ад санкцый заходніх і працягваючы тым, што мы скатываемся ў ваенную дыктатуру. Пры ваеннай дыктатуры не асабліва пашыкуеш. Палацавыя перавароты заўсёды магчымы, асабліва калі дыктатар старэе і перастае быць адэкватным. І нават памятаем і Мугабе, які якраз таки скончыў дзякуючы палацаваму перавароту, і той же самыя падзеі, якія былі ў Егіпце, нягледзячы на тое, што была там вайсковая дыктатура. Но менавіта важная роля вайскоўцаў у Егіпце, але на сённяшні момант мы бачым, што яны захавалі як клас палітычны, вайскоўцы захавалі ўладу. У такіх сістэмах магчымы палацавыя перавароты, і нават ён быў псіхалагічна магчымы ў савецкія часы. Таму Сталін, як мы памятаем, увесь час, як і любы дыктатар, увесь час рэпрэсаваў сваё атачэнне. Там сем'і рэпрэсаваў, адхіляў ад улады, нават найбліжшых потым супрацоўнікаў таго ж Ежова, таго ж Ягаду, НКВДістаў і АГПУшнікаў, і увесь вайсковы клас рэпрэсаваў, таму што ўвесь час баяўся гэтага вайсковага пераварота, як баяўся гэтага і Гітлер. Дарэчы, спроба вайсковага перавароту там была ў 1944 годзе. Нават такія дыктатуры моцныя, татальныя дыктатуры і дыктатары, яны баяцца вайсковых пераваротаў. І Лукашенко ўвесь час гэтага апасаецца. На працягу 26 год ён праводзіў інтэнсіўную ратацыю усіх сілавых ведомстваў, усяго свайго атачэння, пачынаючы ад прэм'ер-міністра, скончваючы там пэўнымі міністрамі, ці ў адстаўку, ці у амбасады далёкія адпраўляў, як мы ведаем, і быўшага галаву Саўбеза і генеральнага прокурора апошнія ператасоўкі. І тое ж самае, што мы назіраем нават зараз з Віктарам Лукашенко. Конечно, можна спекуляваць, што нехта нашоптваў, я пра гэта пісаў Віктару Лукашенко, пра тое, што можа настаў час, каб ты заняў месца бацькі. Дарэчы, давайте прыгадаем і Гульнару Карымаву, якая таксама была адной з ключовых фігураў у палітычных працэсах ва Узбекістане, у рэжыме, які быў значна больш жорсткі, чым беларускі, і што з ёй сталася яшчэ пры жыцці бацькі. Таму абсалютна заўсёды, прынамсі ў галавах дыктатараў, будзе, калі нават можа не быць умоваў, але дыктатар заўсёды будзе баяцца палацавых пераваротаў. Ці ёсць у Беларусі зараз унутраныя умовы дзеля таго, каб гэты пераварот адбыўся? Мне падаецца, што застаюцца такія умовы. Можна, давайте прыгадаем вось апошняе выступленне Лукашенка на ўсебеларускім народным сходзе, дзе ён там паўгадзіны казаў пра мяцеж. Не пра рэвалюцыю менавіта, што ў Беларусі не адбылася рэвалюцыя, нават не каларовая, ён казаў пра тое, што ў Беларусі была спроба мяцежа. А якраз такі мяцеж, бунт, вось элітаў азначае, што нехта, дзесьці нейкія групы, ну і фактычна можна разглядаць і Цыпкала, і Бабарыка, і тых, хто іх падтрымліваў, як прадстаўнікоў вось гэтага
кіроўнага класу, якія маглі зарганізаваць мяцеж. Для Лукашенка гэта было вельмі балюча, ён увесь час казаў пра здраду у яго атачэнні і гэтак далей. І я думаю, што нават нягледзячы на тыя жорсткія рэпрэсіі, Лукашенко баяўся і баіцца ўвесь час таго, што тое атачэнне абсалютна, якое зараз існуе, абсалютна не будзе прымаць таго ладу кіравання, якое існуе. Можа быць нейкая частка бізнесу, можа быць нейкая частка номенклатуры, таму ён фактычна атачыў сябе жанчынамі, умоўна кажучы. Эйсмонт, Качанова там, і іншыя дамы, якія павінны быць унутрана лаяльны да яго. Так што, напэўна, умовы для нейкага ўнутранага канфлікту ёсць. Ці гэтыя умовы прывядуць да паўнавартаснага перавароту палацавага, сказаць цяжка. Але Лукашенко гэты сцэнар пытаецца прадугледзець і пытаецца гэтага не дапусціць. Таму чым далей, чым больш будзе існаваць такая крызісная сітуацыя у замарожаным стане ці у паўгарачым стане, тым больш будзе гэтых унутраных ратацыяў, тым больш на высокія пасады і тым часцей на высокія пасады кіроўныя будуць прызначацца так званыя адданыя легіянеры, прэтарыянцы, як гэта было ў Рымскай імперыі, якія паказалі сваю вернасць менавіта на вуліцах, збіваючы, катуючы людзей, і яны будуць атрымоўваць, як той жа Карпенкоў, высокія пасады, бо замазаныя крывёй яны да апошняга будуць падтрымліваць Лукашенка. І на гэты вайсковы клас, новы, дарэчы, таксама цікавая з'ява, гэта новы вайсковы клас вайсковай эліты, які сфарміраваўся менавіта падчас гэтых пратэстаў і падаўлення гэтых пратэстаў. І яны будуць атрымоўваць як падзяку новыя пасады. Што мы і назіраем. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у гасцях з намі на сувязі быў палітычны аналітык Павел Усаў. Зміцер Лукашук быў з вамі ў сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Да сустрэчы.